Раз, раз, раз. Ну что, послухайте, вы напишите, калі ласка, потому что тут пишут, ёсць гук, нема гуку. Я так разумею, что ёсць. Ага, ёсць все-таки. Послухайте, я пакуль тут еще трошки збіраюцца люди, я закину, як паабяцаў, спасылачку. И у нас будзе стрим. Потому что компьютер вздыхае, з усіх бакоў пишут. И это такое трошки. Одну хвилинку, я так зараз до вас вернуся. Так, я закидывал у Facebook, у Telegram и закину у супольность. Суцэльные нервы. Добре. Трошки батарея подсилковалась. Послухайте, ну что, так, я прочитаю одразу у вас гук. Гук ёсць, так? Ёсць. Добра, давайте тады, спадарства, вельмі хуценька. Тое, што я хацеў на пачатку сказаць. Я адразу адкажу Евгену Какойту, які ніяк не можа супакоіцца, не будзе сумеснага стрыму. Все, я адказаў. Добра, я яшчэ раз паўтару для тых, хто далучыўся толькі. Я абраў адмыслова дату для першага стрыму 3 лістапада, тому што ў нас у гарадзенцаў сёння свята. Дзень горадні, дзень святого Губерта. Канешне ж, найперш віншую ўсіх гарадзенцаў, которые ёсць таксама у стрыме зараз, з нашым святам. І таксама з ім хачу павіншаваць і ўсіх астатніх гледачоў, таму што вось гэтая гарадзенская любоў гарадзенцаў да свайго роднага места, месца, дзе нарадзіліся, многія, асабліва ў Менску, блытаюць з нейкай там фанабэрыстасцю, пыхай. Насамрэч гэта не так. Гэта папросту моцны лакальны патрыятызм, які фармуе мясцовую супольнасць. І, канешне, гэта вельмі важна, каб падобнае было і ў іншых мясцовасцях Беларусі, каб, да прыкладу, Менск ёсць, окей, Крычаў, Віцебск, Магілёў і так далей, каб таксама маглі сказаць, вось Крычаў гэта нумар 1 у свеце. І для крычаўцаў гэта сапраўды так. Альбо Пінск, альбо там Рагачоў, Рэчыца і так далей. Чаму гэта важна? Таму што з лакальнага патрыятызму з'яўляецца патрыятызм агульнанацыянальны. Немагчыма любіць штосьці, ведаеце, такое незразумелае, штосьці далёкае, вялікае, не спазнаўшы сваё. Это тое самае, калі браць, да прыкладу, мовы. Калісьці Васіль Быкаў вельмі файна казаў пра тое, што
важна і варта ведаць і іншыя мовы, любіць, адчуваць іх смак, але найперш трэба ведаць уласную мову, свае карані, бо хто ты без іх. І гэта ва ўсім. Добра, гэта была такая преамбула. О, я бачу сябе на падглядзе, што я тут руками махаю, трошки і спяшаюся. Хачу нагнаць, бо батарэі не так шмат. І трошки выбіла з каляіны вось гэты першы неўдалы стрым. Давайте тады адразу я зараз па пытаннях, которые былі, а потым ужо да чату. Паслухайце, было такое пытанне, я пакуль знайду. Просьба распавесці пра тое, хто я такі. Я караценька скажу. Я Валер Руселік. Я сам нарадзіўся і пражыў большую частку свайго жыцця ў горадні. Апошнія 15 гадоў я жыву ў розных краінах, але штораз вяртаюся ў Беларусь, вяртаюся ў горадню, таму што ніколі не было такой мэты з'ехаць кудысьці назаўсёды, хаця магчымасцяў шмат. Зрэшты, як у кожнага чалавека, калі здаецца мэтай, то мэты дасягнуць можна. Ось, і зараз, да прыкладу, я часова знаходжуся ў Польшчы, я працую журналістам, рэдактарам, вядоўцам на тэлеканале Белсат. Нагул журналістыкай я займаюся 23 гады, пачаў 15 гадоў. Тады ж у 15 гадоў я праз журналістыку, дарэчы, пачаў размаўляць па-беларуску, і жыццё маё вельмі моцна змянілася. Вось, гэта такое, што люблю. Люблю падарожжы, люблю горадню, люблю сваіх блізкіх. Люблю Беларусь і я не ведаю, гэта, мне здаецца, ўсе людзі насамрэч любяць падобныя рэчы, любяць добра жыць, любяць, каб ўсё вакол было добра. Паслухайце, добра, тады па чарзе па пытаннях, которые былі спачатку ў нашай супольнасці на канале. Буду па чарзе, там яны трошки хаатычна напісана, але як ёсць. Ад Сергея Вайткевіча, якія вашыя прагнозы наконт Расіі? Я адразу зірну сабе ці так. Гук ёсць. Лявон Вольскі я абавязкова адкажу трошки пазней. Добра, глядзіце. Не тут націснуў. Якія вашыя прагнозы наконт Расіі ў дачыненні да Беларусі? Як вы прагназуеце, будзе ўплываць Расія на Беларусь для працягвання сваіх інтарэсаў? Ці не думаеце вы, што Караеў быў зняты, таму што Лукашенко зразумеў, што Пуцін можа паставіць на Караева, улічваючы яго баявы досвед, а таксама радыкальныя разгоны, збіццё пратэстоўцаў. Пуціну ж трэба, каб Беларусь была ў складзе Расіі, а людзі не хочуць. Дзякуй, напісаў Сергей Вайткевіч. Таксама дзякуй вялікі. Адразу па Караеву. Не, абсалютна гэта занадта складаная камбінацыя, што вось Пуцін хацеў паставіць на Караева, Лукашенко там. Не, абсалютна, слухайце. Караев выконваў крывавыя загады Лукашэнкі і як бы і ўсё на гэтым. Тое, што ён яго адправіў, ёсць некалькі меркаванняў, два асноўныя меркаванні. Гэта першае, это вось такім смотрящим над Гарадзеншчынай, якая зараз дастаткова праблемны рэгіён для Лукашэнкі. І яшчэ адна версія, да якой схіляецца большасць, і яна абсалютна такая лагічная, гэта такая ганаровая пенсія. Лукашенко ўвесь час тасуе сваю калоду і ўвесь час перакідвае з пасады на пасаду вось свае, там, колькі ён казаў, там прызнаваўся, да 800 чалавек, які ў яго ёсць. І як бы ўсё, і ператасоўвае не з-за таго, што там прафесійныя здольнасці, досвед нейкі, а папросту вось гэтыя людзі і туды-сюды кідае. І як бы ўсё, па Караеву як бы ўсё вельмі проста. Наконт Расіі няма нічога, прынамсі я не заўважыў, магчыма вы заўважылі, напішыце.
я не заўважыў ніякіх зменаў глобальных у Расіі, каб Расія змянілася і стала іншай, не такой Расіяй, якая увесь гэты час шмат гадоў і апошнюю сучасную гісторыю Беларусі таксама нон-стоп увесь час разглядала Беларусь як частку Расіі, увесь час праводзіла палітыку скіраваную на паглынанне. І таму, канешне, калі няма ніякіх зменаў, спадзявацца на тое, што раптам ці перастане яна гэтак сябе паводзіць, ну, гэта прынамсі наіўна было б гэтак лічыць. Таму, канешне, Расія будзе намагацца ўплываць максімальна на Беларусь, і канчатковая мэта Расіі, яна не змянілася за ўсю гісторыю, гэта падпарадкаваць Беларусі, зрабіць часткай Расіі, зрабіць нас расейцамі. Вось. І, канешне, яны будуць, крамлёўцы, працягваць гэткую палітыку. Але вы разумееце, вельмі часта ў беларускім асяроддзі гучаць пытанні па самых розных пытаннях, па самых розных тэмах, а што там думае Пуцін? І гэта вельмі дрэнна, што гучаць гэткія пытанні, хаця, канешне, геапалітыка, трэба зважаць на вялікага, магутнага, агрэсіўнага суседа. Але заўсёды на пачатку трэба ставіць сваё. А што мы пра гэта думаем? Як мы, беларусы, гэта будзем развязваць, вырашаць, будаваць? І мне здаецца, як толькі мы паставім наперад масава, усім народам паставім вось так пытанне, што мы пра гэта думаем, як нам далей жыць, то, канешне, гэта будзе моцная гарантыя ад таго, што нас кудысьці хтосьці долучить. Далее, Виктор Харлап. Как думаете, ведут ли у нас комендантский час или что-то подобное в ближайшее время? Что будет с нашей родиной и гражданами после Нового года? Экономика, политика. Послухайте, комендантская гадзіна, до речі, это цалкам реально. Я з вами згодны. Нешта падобнае можа быць. Уже зараз уводзіцца масачны рэжым у шэрагу установаў, да прыкладу. І Лукашенко, які намагаецца збіць пратэсную хвалю якім загодна коштам, у тым ліку крывёй, смерцямі. Цалкам лагічна, што ён выкарыстае ўсё-такі і пытанне каранавірусу. Ён доўгі час адмаўляў, але адмаўляў тады, калі гэта яму было выгодна. І цалкам лагічна, што можа быць уведзены альбо карантын вельмі жорсткі, альбо нават каменданцкая гадзіна. Я абсалютна не здзіўлюся, потому што у Лукашэнкі галоўная задача зламаць пратэсты і зрабіць гэта, каб людзі не выходзілі на вуліцы. Бо трэба разумець, што вось там, дарэчы, адно з пытанняў было наконт таго, ці варта выходзіць далей на мітынгі, ці яны здуваюцца, ці яны здзімаюцца, ці не. Паслухайце, гэта вельмі важна выходзіць на мітынгі, і Лукашенко таксама цудоўна разумее сілу менавіта масавых публічных выступаў, таму што ідзе змаганне за публічную прастору. Вы паглядзіце, усе гэтыя гады нам увесь час забаранялі паказваць, што мы ёсць. Нам забаранялі выходзіць на шэсці, нам забаранялі святкаваць, нам забаранялі друк, нам забаранялі выступаць на дзяржаўных медыйных каналах, тэлеканалах, радыё, інтэрнэт, якія ўтрымліваюцца за нашы, у тым ліку, грошы. Нам все гэта забаранялі. І мы як бы не прысутнічалі ў публічнай прасторы. Разумееце, нас як бы і не было. І дагэтуль, да гэтага года, памятаеце вось гэту паноўную думку, што ну, я, канешне, супраць Лукашэнкі, але што я зраблю адзін? Каб нас там было шмат. Памятаеце ўсе гэтыя заклінанні наконт, вось выйдзе 100 000, там, тому што здавалася, божа мой, калі 100 000 выйдзе, гэта ж не то, што я адзін на кухні, разумееце? І Лукашенко цудоўна разумеў, што вось
вось гэтую вывучаную бездапаможнасць у людзях трэба трымаць, каб людзі не бачылі, што нас шмат. І цуд, які адбыўся сёлета, гэта тое, што мы ўсе пабачылі на ўласныя вочы, зразумелі, усвядомілі, што нас шмат, што нас сапраўды большасць, што Беларусь не хоча быць з Лукашэнкам. Беларусь не хоча жыць гэтак, як жыла апошнія 26 гадоў. І Лукашенко спрабуе нас зараз зноўку загнаць кудысьці на нашу кухню, падвалы і так далей. Вось мы можам там сабе там штосьці абурацца, але мы зноў не будзем бачыць, шмат нас, не шмат. Разумееце? Таму наконт каменданцкай гадзіны, канешне, нешта падобнае цалкам можа быць. І вось, уласна, наконт далейшага лёсу пратэсту, слухайце, вось ёсць шэраг пытанняў наконт Лео Бел напісаў вось гэтую рэпліку. Вельмі неўдзячная справа рабіць прагнозы. І вы разумееце, лёс нашых пратэстаў залежыць ад нас. Не ад таго, што скажа хтосьці, што пратэсты працягнуцца там 4 месяцы і пасля Лука сыдзе. Альбо пратэсты хвалямі ўздымаюцца, падаюць, паступова згасаюць і сыдуць на зэра. Гэта папросту хтосьці сказаў. Разумееце? А выходзіць на вуліцу не гэты хтосьці. Выходзіць на вуліцу вось гэтыя тысячы і тысячы людзей. Тысячы людзей таксама страйкуюць у розных формах. Хтосьці адкрыта, большасць у выглядзе італійскага страйку. Пакуль мы штосьці робім, пакуль мы дзейнічаем, датуль мы і вызначаем наш лёс. І, канешне ж, адзінае, што я магу сказаць, далейшы лёс пратэсту ў Беларусі залежыць найперш ад нас з вами. Будзем пратэставаць, будзе пратэст. Не будзем. Так, дзе працавалі, дзе вучыліся, збольшага працаваў вось Андрей Урбанович, якраз это было пытанне пра сябе. Працаваў шмат дзе, пачынаючы ад курнікаў, кароўнікаў, з 10 гадоў працаваў нагул. Гэтак здарылася, падпрацоўваў. Але збольшага 2 заняткі ў маім жыцці было. Гэта журналістыка і будоўля. Вось, акрамя журналістыкі, я шмат працаваў на будоўлі. Добра, наконт мультоў. Калі атрымаецца, то атрымаецца. Забіраюць яны багата часу, хаця, шчыра кажучы, я б закінуў ЧБ, я закінуў бы ўсю эту палітыку і маляваў бы папросту мульты, але, напэўна, трошки пазней. Почему рабочие не бастуют? Просто Филя пишет. Боятся или считают, что их зона комфорта больше будущего страны. Послухайте, гэта не істотна. Не азірайцеся на тое, што хтосьці выйшаў альбо не выйшаў. Звяртайце увагу на тое, што робіце вы. Это самое важное. Вы разумееце, мы зараз можем сканцэнтравацца на працаўніках буйных дзяржпрадпрыемстваў і перакідваць усю адказнасць на іх, але паслухайце, калі сёння ў Беларусі па розных падліках у пікавыя перыяды супраць Лукашэнкі ў розных формах пратэставала да 2 мільёнаў чалавек, то дзе 7,5 астатніх мільёнаў у гэты час былі. Разумееце, немагчыма скідваць увесь час на кагосьці, чаму там рабочие не выйшлі на заводах на забастоўку. Вы будете корміць гэтага чалавека, вы будете аплачваць ему крэдыт. Я не буду. Я таксама лічу, што забастоўка гэта вельмі важны і моцны крок, і гэта абсалютна мірны і вельмі эфектыўны пратэст, але я не могу змушаць чалавека да гэта. Я не могу, як вам сказаць, выказваць ему прэтэнзію. Мы